Евангелле паводле Мацвея. Езус прамовіў да натоўпу і сваіх вучняў. Пасад Маісея занялі кніжнікі і фарысеі. Таму ўсё, што скажуць вам, рабіце і захоўвайце. Але не паступайце паводле учынкаў іхніх, бо яны гавораць і не робяць. Яны звязваюць цяжкія і непасільныя ношы і ускладаюць на плечы людзей, а самі не хочуць і пальцам крануць іх. Усе ж учынкі свае робяць яны дзеля таго, каб паказацца людзям. Яны пашыраюць філактэрыі свае і павялічваюць махры. Любяць першыя месцы на гасцінах і першыя лавы ў сінагогах і прывітанні на рынках, і каб людзі называлі іх раббі. Вы ж не дазваляйце называць сябе раббі, бо адзін у вас настаўнік, а ўсе вы браты. І айцом вашым не называйце нікога на зямлі, бо адзін у вас Айцец нябесны. Не дазваляйце таксама называць сябе правадырамі, бо адзін у вас правадыр Хрыстус. Большы з вас няхай будзе для вас слугою, бо той, хто узвышае сябе, будзе прыніжаны, а той, хто прыніжае сябе, будзе узвышаны.